А зараз одно пытанне, толькі абяцайце не падглядваць, арганізатары не адказваць. Хто памятае слоган не канферэнцыі? Лепшие практики школы. В кожном классе. Лепшыя практыкі ў кожным класе краіны. Тамара, ці так? Ну, ведаеце, што такое ў кожным класе краіны, я разумею. А што такое лепшыя практыкі для вас? Сучасныя. Эфектыўныя. Даюць вынік. Развивающиеся все время. Якія? Развивающиеся. Сучасныя. Ну, то бок першае пытанне, што такое для вас лепшыя практыкі? Гэта каб было цікава дзецям, каб яны былі сучасныя. Гэта яшчэ не адказы, гэта гіпотэза. Каб яны былі эфектыўныя. Але вось ведаеце, я ўчора была на дакладзе, ён быў вельмі цікавы, небясспрэчны. І ён быў пра гендэр у навучанні. І тое, што гаварыла жанчына, яна гаварыла пра тое, што трэба дзяўчынак і хлапчукоў вучыць вельмі па-рознаму. Вось яна лічыць, я не ведаю, добра ці гэта ці не, яна лічыць, што гэта эфектыўная практыка лепшая, а я лічу, што гэта горшая практыка. І хто з нас правы, вось у вашай практыцы, хто вырашае, якія практыкі лепшыя? Як вы, дзеці, а як яны вырашаюць? Ну, то бок, з боку дзяцей, можна сказаць, калі гэта лёгка, можа быць, гэта лепшая практыка, ці калі... Заўсёды дзеці, бо для дзяцей розныя. Дзеці розныя, яшчэ якія? Практика – это взаимодействие. Взаимодействие тых, хто навучае, тых, хто вучыцца. Таму все вырашае вынік, якая практика в данном выпадку лепш. Нема такого, што хтосьці вырашае. Вось в этом класе складывается так, значит, гэта практика. У іншым класе можа складываться так, это іншая практика. А як вы разумееце вынік? Можна не падымаць рукі, просто не перабіваючы гаварыць. До вас питання, як ви розумієте винік? Можна? Я розважаю. Так. Вынік, ну, скажем так, есть выники такие в зависимости от контекста, в зависимости от узроўня дзяцей, в зависимости от неких культурных асаблівасцей, ён можа быць розны. Вынік можа быць акадэмічны, когнитивное, скажем, прирашение, что называется, а может быть достиженческий. Дзіцёнак прыклаў нейкія намаганні, і у яго атрымалася, гэта будзе таксама вынік. То бок, калі я вас разумею, вы вызначаеце, які вы хаціце вынік, і тая практыка, якая даводзіць да гэтага выніка, ёсць лепшая. Вы хацелі нешта сказаць? Я хотела сказать про то, хто вырашае лепшую практыку. И когда говорится про человека, то беспечно имеет наставника, оцениваемая администрацию в первую чергу. И у них есть некая классификация лепших, горших практиков. Я не даю в первую чергу оценку зрелости наставников. А ведаеце, у меня матуля была дырэктарам доўгі час, і у дырэктароў ёсць такія лісты ацэнкі эфектыўнасці школы. Там ёсць, напрыклад, энергаэфектыўнасць школы, колькасць сабранай макулатуры школы. І вось як вырашыць, які... Так? Пробачте, напевно, ефективний наставник – це той наставник, до якого імкнуться прийти інші наставники повчитися. Це вот, ну, з практики наших наставників. Тут у наставника є певний винік роботи, і когнитивні там навики, і там навики, як особи учня, ну, виховує учня як особи. І ось останні наставники, там, да, юні, навики, ближайших районів, вони хочуть попасти до этого наставника на урок. Еще может быть, як дополнение, я скажу, что все же зависит от меты, и якую мету мы ставим. И эффективная практика, и она найбольш сприяє досягненню менавіта гэтай меты. Добре. То бок, так ці інакш, вось моє апошнє пытанне былі лепшае да чаго, але неяк
крок за крокам мы вызначылі, што лепшыя гэта тыя, якія прыводзяць нас да пажаданых рэзультатаў, ну, неяк, магчыма, крацейшым путём. Але, ведаеце, я зараз раскажу 3 байкі. Спачатку яны, магчыма, будуць не тое, каб пра адукацыю, не тое, каб пра школу, але гэта адны з маіх любімых баек. Есть такой падыход, напрыклад, медыцына, заснаваная на дадзеных, ці адукацыя, заснаваная на дадзеных. І такі асабісты прымер, магчыма, не самы лепшы. Я вось некалькі тыдняў таму, мне нешта вуха забалела, я думаю, о, у мяне ёсць страхоўка, пайду-ка я да ўрача схожу. Вось. Ну, то бок я ведала, што нічога страшнага няма, ну, нейкае васпаленне ці яшчэ нешта. Ну, я прыхожу да доктара, і доктар назначае мне нейкія лекі, у якіх пабочныя эфекты на 2 старонкі, нешта ад эпілепсіі, цяжкай неўралгіі. Я разумею, што ну, неяк не тое робіцца з маім візітам да доктара, і гэта тое пытанне, што, магчыма, тыя людзі, якія працуюць на пасадзе, напрыклад, доктара, яны робяць нешта не так. І гэтае пытанне ўзнікла, ну, спачатку ў ЗША і ў Заходняй Еўропе дзесьці ў 60-70-х гадах, а ці так медыкі працуюць з пацыентамі. І тады паглядзелі, ну, нейкая незалежная камісія глядзела, што мы можам бачыць по пацыенце, на што ён скардзіцца, якія ў яго ёсць прызнакі хваробы ці яшчэ чаго, і як дзейнічае доктар. І апынулася, што часам дактары робяць нейкія рэчы, якія спрыяюць не таму, каб чалавеку стала лепш, а спрыяюць таму, каб чалавеку стала горш. І часам гэта інтуітыўнае рашэнне медыку, яны былі ўвогуле не пра тое, каб дапамагчы пацыенту. І з таго часу пачалі з'яўляцца так званыя пратаколы, вельмі падрабязныя ў медыцыне, якія гавораць, што калі у пацыента то-то, то запытай то-то. Калі ёсць гэта, то могуць быць пабочныя эфекты такія-то. І гэта, калі ўвялі пратаколы ў медыцыну, то колькасць смяротных ісходаў даволі значна скарацілася. А потым пачалі думаць пра адукацыю спусця колькі год, а, магчыма, настаўнікі, кіруючыся толькі сваёй інтуіцыяй, можа, яны не робяць лепш нашым дзецям. Можа, яны тое, што яны робяць у класе, можа, гэта нават і горш. Вось у мяне была дзяўчынка, якая марыла стаць авіятарам, а тут яна прыйшла ў школу, і яе адбілі, не ведаю, усю мару вучыць матэматыку. Можа, яшчэ горш становіцца. І з тых пор з'явіўся такі падыход, які называецца evidence-based, ці заснаваная на дадзеных адукацыя. То бок гэта тое, што калі пры будаванне сваёй працы настаўнік арыентуецца не толькі на сваю інтуіцыю, што можа быць важна, але і на дадзеныя тых даследаванняў у адукацыі, якія ўжо паказалі, якія прыёмы працуюць, а якія працуюць горш. І зараз ёсць вельмі вялікая колькасць даследаванняў у розных краінах, што ўвогуле робіцца з адукацыяй. І тая колькасць даследаванняў, яна налічвае больш 100 мільёнаў школьнікаў па ўсім свеце, так ці інакш. На іх праводзіліся некаторыя, ну, не скажу іспыты, але іх даследаванні, іх вучоба так ці інакш аналізавалася. І паводле гэтых даных мы можам судзіць, што мы робім так, а што мы робім не так. І гэтае пытанне ўчора, мне паказалася, было вельмі яскравым да HR-у. А другая байка, якая ўзнікла, якая звязана з папярэдняй, я пачала б яе словамі: кожнаму, хто мае, дасца і памножыцца, у таго, хто не мае, адымецца і тое, што ёсць там было. Хто ведае, адкуль гэта? Так, гэта Біблія, гэта Евангелие ад Мацвея. І у эканоміцы і ў адукацыі ёсць такі тэрмін, які завецца эфект Мацвея.
Это значит, что ты, у каго і так добрыя стартавыя магчымасці, ён ад сістэмы адукацыі нават атрымлівае больш нейкіх бонусаў. То бок, калі у дзяўчынкі ці хлопчыка добрыя бацькі, то якую школу ён пойдзе? У гімназію ці у так сабе? По месту прописки. Ну гэта зараз. Але бацькі ўсё ж такі імкнуцца неяк. Ну, а да якога настаўніка ён попадзе? Пра якога ўсё гаворыш, што гэта добры ці, ну, які застаўся. Потым, магчыма, ці будуць бацькі на гэтага дзіцёнка давіць, што ты ідзі там у ліцэй пасля 9 класа, ці не будуць. Больш верагоднасці, што ў сям'і, у якой высокае стаўленне да каштоўнасці адукацыі, з кожным новым крокам у сістэме адукацыі гэты вучань будзе, напрыклад, імкнуцца да больш прэстыжнага вуза, а не калі ён, напрыклад, нарадзіўся ў невялічкім горадзе, але ў яго бацькоў даволі амбіцыёзныя планы на яго адукацыйны шлях, то хутчэй за ўсё ён паедзе, напрыклад, у так званыя беларускія топ-вузы. Гэта даволі цяжка гаварыць пра Беларусь. І вось у 1966 годзе выйшаў так называны даклад Колмана. Гэта было ў США, потым праз пару год пахожая штука з'явілася ў Великабрытаніі. І Колман увогуле гэта эканаміст. Ён мае не тое, каб вялікае дачыненне да адукацыі, але ён глядзеў на тое, што здараецца з дзецьмі, якія нарадзіліся ў больш багатых і ці ў менш забяспечаных сем'ях. У сем'ях, напрыклад, калі гэта Злучаныя Штаты, ну, так званых каляровых сем'ях. І ён вырашыў, што увогуле школа, ведаеце, яна не тое, каб вельмі спрыяе таму, што вучань нават з даволі добрымі когнітыўнымі здольнасцямі, але з не вельмі благополучнай сям'і ён з высокай долей верагоднасці пападзе ў тую школу, дзе, магчыма, яго таленты не будуць развіты. І вось гэта беднасць, і вось гэта прыналежнасць да нейкага сацыяльнага класу, яна захоўваецца. І тое, што ён гаварыў у 66-м годзе, што школа не дае значнага эфекту на канчатковую адукацыю. То бок, што ўплывае гэта сацыяльна-эканамічнае становішча бацькоў, гэта тое асяроддзе, а школа гэта так побаку. Ну, то бок, педагагічная супольнасць абурылася ў той момант, але што здарылася потым, я раскажу неяк потым. І адзін з... Ну, і то бок, адно з пытанняў, якое ўзнікла тады, што ці ўвогуле школа, гэта, яна можа зрабіць нейкую розніцу? Ці проста гэта месца, куды бацькі адводзяць сваіх дзетак, яны там нешта робяць і потым забіраюць праз 10, 11, 13 год, у залежнасці ад адукацыйнай сістэмы. І гэта было даволі балючае пытанне. І пагадзіцеся, магчыма, для кожнага настаўніка гэта даволі балючае пытанне, а ці мае намаганне з гэтай дзяўчынкай, з гэтым хлопчыкам яны да нечага прывялі, ці там гэта бацькі яго заўсёды падштурхоўвалі. Яшчэ адна такая байка, якая звязаная з гэтым кантэкстам, і гэта ўсё здараецца прыблізна ў тых жа 60-х, 70-х, гэта так называемый эфект Розенталя или эфект Пігмаліёна. Хто-небудзь памятае легенду пра Пігмаліёна і Галатэю? То бок, калі скульптар зрабіў фігуру, ён у яе закахаўся, і яна ажыла. І калі школы даведаліся аб тым, што калі
навукоўцы даведаліся аб тым, што школы, магчыма, не робяць розніцу, гэта вызвала нейкія, ну, я бы сказала, шквал новых даследаванняў у галіне адукацыі. І адно з даследаванняў, якое таксама значна паўплывала на паразуменне тое, што здараецца на занятках, гэта было даследаванне Роберта Розенталя. Гэта таксама не настаўнік, і спачатку ён не меў ніякага дачынення да агульнай адукацыі. Гэта біёлаг. І ён вырашыў паглядзець, ці стаўленне студэнту, у яго выпадку аспіранту, да крыс, з якімі ён праводзіў нейкія вопыты, ці яно неяк паўплывае на вынікі даследавання. То бок, ёсць такое слово «bias», якое даволі цяжка перакладаецца на рускую ці беларускую мову. Гэта нейкае такое смяшчэнне вынікаў з-за таго, што у мяне ёсць, я вось даследчык, напрыклад, і у мяне ёсць нейкае прадстаўленне пра тое, як яно павінна атрымацца потым, калі я скончу даследаванне. І, возможна, магчыма, маё нейкае стаўленне да майго даследавання паўплывае на тое, якія вынікі я атрымаю. І вось ён узяў нейкую колькасць грызуноў, крыс, і падзяліў іх вельмі выпадковым чынам на дзве падгрупы. І адных крыс ён пафарбаваў у чорны колер, ну, то бок нейкую метку зрабіў чорную, а другую светлую метку зрабіў. І ён сказаў студэнтам: вось глядзіце, вось гэтыя чорныя крысы, гэта супер-мега-крысы. Выключная селекцыя, могуць усё. Вось гэтыя светлыя крысы, ну, гэта недакрысы нейкія, яны, ну, так здарылася. І ён сказаў, што вось тут ёсць лабірынт, вось тут ёсць заданне на тое, каб хутчэй атрымаць ежу. Там было ўсяго 5 іспытаў. І, звычайна, гэтыя іспыты на тое, каб крыса саабразіла, што зрабіць, каб атрымаць нейкую ўзнагароду. І гэтыя аспіранты, яны некалькі месяцаў займаліся з крысамі, каб яны маглі зразумець, што рабіць. І праз 2 месяцы што здарылася? Чорныя сталі разумнейшымі, яны хутчэй бегалі ў лабірынце, яны ўсё рабілі лепш, хутчэй, і былі гэтая розніца, яна была даволі значнай. І нават калі студэнты запаўнялі апроснік, ці, ну, як вам увогуле асабіста гэтыя крысы, то чорненькія крысы казаліся менш агрэсіўнымі, і вочкі ў іх лепш. А потым, ну, гэтым усё не скончылася. Да Розенталя прыйшла настаўніца пачатковай школы і сказала: ведаеце, у мяне ёсць нейкая думка, што ў школе тое ж самае. І Розенталь са сваімі калегамі прыехалі ў школу, калі пачынаўся 1 клас, і яны пасадзілі дзяцей, далі ім когнітыўны тэст, то бок яны вызначалі, хто, ну, лепш можа вучыцца, хто горш, ну, у згоднасці з нейкім, ну, з генетыкай, можна так сказаць, з нейкім становішчам тут. І потым яны сказалі настаўнікам, якія будуць весці ў гэтых класах, што мы, акрамя когнітыўнага тэста, правялі яшчэ супер-гарвардскі тэст на выяўленне таленавітасці. Яны, зноў жа такі, выпадковым чынам сказалі, што вось гэты і вось гэты вучань – гэта будучыя суперзоркі. Што здарылася праз год? Так, але тыя, каго настаўнікі не лічылі зоркамі, яны пачалі паказваць вынікі, якія, ну, былі ніжэй з тых, чаго можна было чакаць ад дзяцей з добрымі когнітыўнымі здольнасцямі на пачатку. І гэты эксперымент яго праводзілі вельмі вялікую колькасць разоў. Апынулася, што ў пачатковай школе, напрыклад, гэтыя эфекты больш, чым у вышэйшай адукацыі. Напрыклад, што дзяўчынкі ў большай ступені адказваюць на чаканні іншых, чым хлопчыкі. І вось гэтая гісторыя,
яна зноў жа такі ставіць пытанне, можа мы нават горш неяк робім. Вось, у нас ёсць нейкія прадстаўленні тым, хто лепш, хто... Ну, то бок мы ніколі сабе гэтага не скажам, бо гэта ўсё звычайна не асэнсавана. Але, напрыклад, ведаеце, я дочка настаўніцы. І я вельмі не хацела вучыцца ў той школе, дзе працавала мая маці, але 1 год усё ж такі здарылася. І мне здаецца, што калі я працавала горш, то мне ўсё роўна не ставілі благія адзнакі. Ну, гэта 1 раз так здарылася, што яна не вывучыла эту біялогію ці хімію. А калі гэта больш, калі гэта двоечнік, напрыклад, 1 раз нешта выдатнае зрабіў, гэта выпадкова. І гэта прадстаўленне, яно фарміруецца хутчэй за свой-чужы на нейкіх неасэнсаваных узроўнях. І, магчыма, у гэтым ёсць некаторыя праблемы. А вось гэтыя даследаванні, пра якія я гаварыла, усе гэтыя байкі, яны звычайна пра ЗША, пра Еўропу і пра 60-е, 70-е. Як вы лічыце, ці актуальна гэта для нас зараз? То бок, 18-й год, Беларусь, ці ёсць розніца? А як вы лічыце, вось тое даследаванне Колмана пра тое, што школа не робіць розніцу, гэта пацвярдзілася больш познімі даследаваннямі ці не? Просто гіпотэзы. Розніцу паміж сацыяльным статусам вучняў? Ну, то бок, Колман гаварыў, што школа амаль што не робіць розніцы. Самае галоўнае – гэта сацыяльны і эканамічны статус сям'і. Даследаванні, якія былі потым, паказалі, што фактар настаўніка, фактар таго, што настаўнік робіць на занятку, таксама вельмі важны, і часам сума тых фактараў, якія звязаныя з сям'ёй, яна можа быць неяк пераважана фактарамі, звязанымі са школай і з настаўнікам, і з тым, што настаўнікі робяць. Гэта занятак у маскоўскай школе. І тая настаўніца, якая праводзіла гэты занятак, гэта вельмі добрая настаўніца фізікі. У яе высокія вынікі, і я проста тэсціравала пратаколы назірання за заняткамі. Сутнасць была ў тым, што гэтыя імёны, я амаль усе з іх пазмяняла, гэта тыя дзеці, якія сядзелі ў класе. І тут яшчэ рознымі калярамі, вось Арына, Елізавета, Грыгоры, Ангеліна, Армен, калі бачыце, яны зялёненькім. Святлана яшчэ зялёненькім. А вось ёсць такія краснаваценькія: Віктар, Ціхан, Іван, і ёсць такія нейтральныя. Так вось, зялёныя, красныя ці жоўтыя – гэта тое, якія здольнасці у вучня зараз. То бок, зялёныя – гэта тыя, хто звычайна атрымліваюць 5, то бок яшчэ жоўтыя – гэта 4, 3-4, а чырвоныя – гэта 3, такое 3 блізкае да 2. І галачкі – гэта тое, з кім узаемадзейнічае настаўнік падчас занятка. І я праводзіла гэты же эксперымент у вялікай колькасці класу, і амаль заўсёды карцінка адна і тая ж. Аказваецца, што толькі адзін настаўнік з 5-6 за дзень можа ўключыць усіх дзетак у занятак. Большасць настаўнікаў працуюць з тымі дзецьмі, якія ім больш падабаюцца. То бок, гэта вельмі выдатная настаўніца, на якім урокі я была. Але ўсё ж такі ёй хацелася, каб гэта былі цікавыя пытанні, каб добрыя дзеці адказвалі на гэтыя пытанні. І потым, калі я ёй паказала, што здарылася, она побачила, што вось тут ёсць хлопчык Ціхан. Астатнія імёны я змяняла, але Ціхан не змагла змяніць. Гэта такі, гэта быў 7 ці 8 клас, але ён ужо ў 7 такі бугай. Але вельмі ціхі хлопец, такі сядзіць,
нікога не чапае, ну вось гэта, ну неяк тройку яму ставіш. І потым гэтая настаўніца пачала больш узаемадзейнічаць з Ціханам і ствараць для яго нейкі досвед поспеху, калі ну, там нейкую задачу ён прачытаў. Гэта не на адзнаку, але ён бачыць, што да яго неяк ставіцца. Потым нейкае заданне ён выканаў. Потым праз месяц гэтая настаўніца падыходзіць да мяне і гаворыць: «Ведаеш, Каця, Ціхан першы раз лабараторную работу зрабіў на 4». Потым прайшло яшчэ 2 месяцы, і Ціхан запытаўся, каб настаўніца дала яму кнігі па фізіцы, каб ён прачытаў. І вось часам нават нейкае ўзаемадзеянне з тым, хто неяк не праяўляе сябе, гэта ўжо нейкі крок наперад. Але мы вернемся да гэтай гісторыі пазней. На самом пачатку мы гаварылі пра эфектыўнасць. І што такое лепшыя практыкі, і вы гаварылі, што гэта эфектыўныя практыкі. І мне вельмі падабаецца, гэта не тое, каб нейкая ісціна ў апошняй інстанцыі, але мне вельмі падабаецца падыход АЭСР, гэта Арганізацыя эканамічнага супрацоўніцтва і развіцця, да таго, як, напрыклад, аналізаваць вынікі PISA ці іншых міжнародных тэстаў. І яны вызначаюць, што ёсць некалькі паразуменню таго, што такое эфектыўная адукацыйная сістэма, калі мы глядзім на метаўзроўні. То бок выніковасць гэта, ну, як на ЦТ, 80 балаў адрозніваюцца ад 60 балаў. Гэта эфектыўнасць. То бок у нас, напрыклад, ёсць бедныя страны, ёсць багатыя страны. І калі бедная страна атрымлівае тыя ж вынікі, што і багатая страна, гэта эфектыўна. То бок яны укладаюць у сістэму адукацыі менш грошай, але могуць нейкія вынікі больш значныя атрымаць. Также і на ўзроўні школ. Ёсць школа ў працоўным раёне, і ёсць школа, ну, напрыклад, у цэнтры Мінска, дзе вельмі дарагія кватэры, і тыя людзі, хто могуць сабе, ну, не купіць гэтыя кватэры, звычайна гэта людзі, ну, ўсё ж такі з высокім стаўленнем да таго, патрэбна адукацыя ці не. І трэці фактар, на які глядзяць эксперты, гэта роўныя магчымасці. Ці можам мы Ціхану і ўсім астатнім зрабіць такія урокі, што не будзе вось гэтага дліннага хваста з адстаючых, якія нам не цікавы як настаўнікам ці не цікавы як адукацыйнай сістэме, што з іх робіш, няхай ідуць на сталяроў. І вось тут ёсць графік пра тое, як адукацыйныя сістэмы з гэтым спраўляюцца. І мне падаецца, што вось гэтыя 3 пытанні — выніковасці, эфектыўнасці і роўных магчымасцяў — яны існуюць на некалькіх узроўнях. На ўзроўні нейкай дзяржаўнай палітыкі, на ўзроўні нейкай унутранай палітыкі краіны, на ўзроўні кіравання асобнай школы і на ўзроўні кіравання сваімі урокамі. І, на мой погляд, лепшыя практыкі — гэта тыя, якія дазваляюць нам неяк паўплываць і на выніковасць, і на эфектыўнасць, і на роўныя магчымасці. І яшчэ, калі мы вернемся да ідэі evidence-based education, ці адукацыі, заснаванай на дадзеных, ёсць даволі вядомая праца Джона Хетці «Бачнае навучанне» ці «Бачнае навучанне для настаўнікаў». Сэнс яго ў тым, што Джон Хетці абагульніў вынікі больш за 100 000 даследаванняў у галіне адукацыі і прааналізаваў больш за 250 фактараў, што у большай ці ў меншай ступені звязана з выніковым ростам у
з выніковым ростам поспеху дзяцей у класе. Звычайна ён аналізаваў ўсё ж такі не росту когнітыўных здольнасцях у результатах тэстаў. І ёсць яшчэ Роберт Марзана. Ён аналізаваў не ўсе фактары, а толькі тыя, якія маюць месца на занятку. То бок дзеянне настаўніка і іх уплыў на тое, што здараецца з вучнямі. І Джон Хэтці ёсць на рускай мове, Роберт Марзан толькі на ангельскай. І вось з нагоды гэтага, ведаеце, учора мы вельмі шмат гаварылі пра гарящыя глаза. І з аднаго боку, мне падаецца, што гэта вельмі важна. Але з іншага боку, калі мы гаварым, што я хачу, каб запаліць вочы дзяцей, гэта можа быць неяк безадказна, бо ці гараць гэтыя вочы, ці не гараць, мы ніяк не можам праверыць неяк. І для мяне гарящыя глаза – гэта хутчэй нейкі пабочны эфект. І то бок, калі мы плануем заняткі, плануем праграму развіцця школы, то, пэўна, нам нужны нейкія больш бачныя метрыкі і больш нейкія бачныя падставы. І што датычыцца даследавання Хэтці, пытанне да вас. Як вам кажацца, што ўвогуле ў даследаванні Хэтці было эфектыўней з прадстаўленага на слайдзе, а што было менш эфектыўна? Прэзентацыю PowerPoint, зніжэнне колькасці дзяцей у класе, напрыклад, было 25 чалавек, клас скарацілі да 20. Раздзельнае навучанне хлопчыкаў і дзяўчынак, заробак настаўнікаў па выніках, то бок, калі высокія вынікі, больш грошай, асабістыя класы для таленавітых дзетак, выкарыстоўванне рэлаксацыі, медытацыі на занятках, актыўная ацэнка, ці фарміруючае ацэньванне, сацыяльны і эканамічны статус сям'і, зваротная сувязь на занятку і сувязь таго, што дае настаўнік з папярэднімі ведамі. А далей? Сацыяльна-эканамічны статус. Заробак па выніках. Не буду устраивать квіз, бо не тое, каб шмат часу. Сярэдні паказальнік – это 0,4. Тое, што злева, тое больш 0,4. Тое, што справа, тое менш. Што датычыцца актыўнай ацэнкі, былі розныя гэтыя даследаванні і метааналіз, ён праводзіцца раз у 3 гады. І вынікі часам змяняюцца. І ў прошлых даследаваннях актыўная ацэнка была значна вышэй. Зараз менш, але вельмі цікава, што тыя стратэгіі, якія ўваходзяць у актыўную ацэнку, напрыклад, пастаноўка мэтаў, тая ж зваротная сувязь, гэта адна з стратэгій эфектыўнай ацэнкі. Яны ўсё так жа высока і нават вышэй. То бок, тут яшчэ адно важнае пытанне. Вось ёсць, напрыклад, некаторыя паказальнікі, якія больш ці менш роўныя, але яны напрыклад, для кіраўніка краіны ці для кіраўніка школы ці для настаўніка, як кіраўніка занятка, могуць азначаць розную колькасць інвестыцый. Калі мы гаварым пра дзяржаву, то гэта інвестыцыі грошай, то бок знізіць колькасць дзяцей у класе – гэта вельмі дорага. Напрыклад, зрабіць так, каб актыўная ацэнка, зваротная сувязь былі больш ужывальнымі – гэта дорага, але не так дорага. Напрыклад, калі вы рыхтуецеся да занятку, то зрабіць сувязь з папярэднімі ведамі для вас, магчыма, прасцей, а, напрыклад, нешта іншае цяжэй. І калі настаўнік плануе урок, то вось гэтыя паказчыкі – гэта не тое, каб ісціна ў апошняй інстанцыі, але гэта тое, на што, пэўна, трэба глядзець. А яшчэ можна сказаць, там ёсць адзін паказчык, які мае найбольш высокі ўзровень, вось гэта эфект сайз, гэта чаканні, тое, што звязана з тымі даследаваннямі, пра якія... Так, там даволі цяжкая
штука пра чаканне. Гэта будзе вельмі доўга зараз пра гэта гаварыць, як гэта вымяраецца. Вось ёсць яшчэ даследаванне Роберта Марзана з фактарамі, якія ён даследаваў менавіта на занятку. Тут ёсць, калі што раздаткам з фактарамі, вось, вы можете пусціць далей, каб не губіць час. Звычайна, калі я пералічваю гэтыя фактары, то хутчэй за ўсё вы ўсё гэта ведаеце нават. І хутчэй за ўсё нават большасць з гэтага выкарыстоўваеце. Напрыклад, смарт-мэты урока, зваротная сувязь, так званыя кручкі для ўспрымання новага. Гэта можа быць нейкае ключавое пытанне ці нешта, што настрайвае дзяцей на ўспрыяцце новай інфармацыі. Напрыклад, вельмі важная штука гэта абагульненне пройдзенага, нейкае падсумаванне таго, што ёсць. Прадуктыўнае пытанне замест рэпрадуктыўных, то бок, пэўна, вы ведаеце таксаномію Блюма. Праца ў парах і групах, замацаванне тэорыі на практыкі, практыка арыентаванасць заданняў, прыёмы даследчага навучання на уроках, напрыклад, гэта пошук гіпотэзы і потым нейкая даследчая дзейнасць наконт гэтай гіпотэзы, актыўнае ўцягванне дзяцей у занятак, гэта пахожа на кручкі, складанне агульных правілаў з вучнямі, гэта адзін з гэтых фактараў, які паўплывае не столькі на вынікі, напрыклад, у тэстах, а на тое, што атрымліваецца на ўрокі. Калі ёсць агульныя правілы настаўніка з вучнямі, то менш дысцыплінарных праблем і з-за гэтага прасцей весці урок. Падтрымка эмацыйнага кантакта, гэта жэсты, гэта нейкі візуальны кантакт, гэта і пахвала ў тым ліку, і высокія чаканні ад усіх і адсутнасць дыскрымінацыі. І гэта тое, што мы гаварылі і пра Ціхана, і пра ўсіх астатніх, што ў нас ёсць некаторыя чаканні, і было б добра, калі б мы былі больш свядомыя на гэты конт. І ведаеце, ёсць... Не хочацца, каб лекцыя была зусім толькі лекцыі. Вось тут 12 пунктаў. Як вы лічыце, колькі з іх вы ўжо робіце? На распечатцы там 12, спачатку гэта Марзана, і ў канцы там мнемотэхнікі, навучанне на рашэнне праблем, гэта ўжо Хэці. Тут больш на лісціках. Так. Як вы лічыце, што з гэтага вы можаце рабіць лепш? І трэцяе пытанне, а як вы даведаецеся, што вы сталі рабіць гэта лепш, чым рабілі ўчора? То бок, калі мы гаварым, што я гэта ўсё ўмею, гэта выдатна, але гэта нейкая такая пазіцыя, што тады навошта нешта рабіць. І ёсць такі інструмент, ён вельмі просты, такі коучынгавы, пэўна, вы нават і чулі пра яго, кола кампетэнцыі, ці ёсць кола жыццёвага баланса. Калі у вас ёсць на лісціку, вы можете намаляваць самі кола, напрыклад, падзеленае на 6 ці на 8 сектараў. І кожны сектар гэта некаторая, я не ведаю, нейкая тэма. Магчыма, гэта тэма з гэтага спіска нейкі, нешта, чаму можна навучыцца. І першы крок, звычайна, гэта вызначыць, што важна, што хацелася бы, у чым мне хацелася бы быць вельмі добрым. І потым, калі вы вызначылі гэтыя тэмы, то кожная частка гэтага кола, яна мае 10 шкал. І наступны крок гэта падумаць, а вось 10 з 10 у гэтым, гэта як? Вось максімальная выражанасць, напрыклад, умення зваротнай сувязі, гэта як? Потым
калі вы вызначылі, як гэта выглядае, важна вызначыць, як гэта можна пабачыць. Бо адное гэта мае адчуванні, што я супер у гэтым, а іншае гэта нейкія бачныя факты аб тым, што гэта ёсць і гэтага няма. І было б выдатна падумаць пра 10 гэта як, а як гэта 7, а як гэта 4, а як гэта 2. І потым падумаць для сябе, а у якім дзе я зараз. Вось, напрыклад, у гэтым я на 6, у гэтым я на 5, у гэтым на 9. І вельмі важная гісторыя гэта падумаць, які першы крок можна зрабіць заўтра, на наступным тыдні. То бок, я вельмі люблю канферэнцыі, але часам здараецца так, што шмат чаго атрымліваецца, а потым ты пабыў такі натхнёны 3 дні, а потым нічога не здараецца. І я часта даю, гэта даволі, магчыма, прымітыўны коучынгавы інструмент, але мне падаецца, што ён дазваляе паразважаць аб тым, што здараецца. І вось мы гаварылі пра тое, што зваротная сувязь для вучня гэта вельмі важна. Але зваротная сувязь гэта тое, што вельмі важна таксама і для настаўніка. І гэта, магчыма, адна з такіх з важнейшых падстаў для прафесійнага развіцця настаўніка. Бо звычайна настаўнік знаходзіцца 1 на 1 з класам. То бок настаўнік уваходзіць у аўдыторыю, потым зачыняюцца дзверы, і тое, што здараецца ўнутры, гэта асабістая справа. І звычайна ёсць аграменны рост настаўнікаў, якія прыходзяць у першыя 3 гады ў школу, бо шмат чаго вельмі новага, і ты неяк з гэтым імкнешся справіцца, але потым гэты рост замядляецца. І зваротная сувязь гэта звычайна падстава для таго, каб пабачыць, магчыма, нейкія неасэнсаваныя рэчы, напрыклад, з тым жа Ціханам, што я раблю не так. І вельмі важна, каб зваротная сувязь, якая ёсць у школе, каб яна была заснаваная на фактах, ці бачная. Бо калі дырэктар ці намеснік прыходзіць з вялікай вось гэтай колькасцю лістоў аналіза занятку, то гэта ўсё, я думаю, што так. А я, напрыклад, не згодна, што так. І звычайна, напрыклад, намеснік прыходзіць раз на паўгады ці раз у год, дае ўсю вось гэту, вывальвае ўсё агромную зваротную сувязь, але калі гэта не факты, калі гэта нейкія паразуменні, што вось я лічу, што у цябе ахват класа так сабе, то гэта, добра, прабачце. Сустрэнемся праз паўгады. Яшчэ вельмі важная гісторыя, што зваротная сувязь, яна патрэбна быць звязанай з мэтай. Напрыклад, вось гэта гісторыя з урокам, з заняткам, дзе быў Ціхан. Калі б гэта была гімназія, то, магчыма, мэта настаўніка была б іншай. Напрыклад, калі гэта 11 клас, ліцэй, то, магчыма, мэта настаўніка не выцягваць слабейшых, а працаваць толькі з тымі, хто хоча. Магчыма, вось гэтая сітуацыя, яна была б неблагой для некаторых тыпаў арганізацый, бо настаўнік сам ведае, ці не ведае, для чаго ён гэта робіць. Яшчэ важная гісторыя – гэта зваротная сувязь у атмасферы бяспекі. То бок, калі я давяраю, што чалавек не будзе расказваць усім іншым, што ў мяне нешта не так з Ціханам ці яшчэ з чым-то, то тады я неяк гатовы пусціць гэтага чалавека на свой занятак. На мой погляд, вельмі вялікая праблема беларускай школы ў тым, што мы баімся вось гэтага супрацоўніцтва, мы баімся, што нешта будзе не так, і мы лічым, што гэта, калі ёсць час, тады добра.
А так няма часу, шмат усіх гэтых паперак, і таму неяк узаемнае назіранне гэта не тое, каб было вельмі важна. І ведаеце, вось гэта з Ціханам гэта адзін з прыкладаў таго, як можна паглядзець на атрымаць факты пра занятак. Але акрамя гэтай штукі я распрацоўваю пратаколы, на што яшчэ можна глядзець на занятку, на якія факты, каб зрабіць урок лепш. Напрыклад, час на падумаць. Звычайна, калі задаеш пытанне, то не хочацца, каб была вось гэтая пауза. Вось хто першы адказаў, ну і добра. Вось першая рука паднялася, добра, вызываем. А пауза гэта, ці можа я не такое пытанне задала, ці яшчэ што. І здараецца так, што такое пытанне, як вы думаеце, колькі часу, калі занятак праходзіць у апроснай форме, ёсць у дзяцей на падумаць? З таго моманту, як настаўнік задае пытанне, да першага адказа, бо калі ёсць першы адказ, астатнія ўжо не тое, каб думаюць. Не, а калі скласці вось гэтыя 1,5 секунды, усе, што ёсць за урок, колькі часу на уроку вучні думаюць? Па 2 хвіліни. Звичайно, сярэдні час не больш за 1,5 секунды, а той, які час рэкамендуецца, гэта 6 секунд, каб тыя, хто неяк, магчыма, не так жвава думаюць, каб яны паспелі нешта саабразіць. Яшчэ адна штука, тып пытанняў, прадуктыўныя ці рэпрадуктыўныя. То бок, пра тое, што было ў кнізе, ці на тое, каб здабыць новыя веды неяк самастойныя. Ёсць таксанамія Блюма, яна, магчыма, больш цяжкая, нават такая класіфікацыя прадуктыўны ці рэпрадуктыўны, гэта ўжо цікава. Напрыклад, яшчэ пахвала. Як з сітуацыі з Ціханам, настаўнікі часцей за ўсё хваляць тых, хто ім падабаецца. А часам пахвала больш патрэбна тым, хто нешта змог зрабіць. Але часам бывае так, што пахвала яна, прымітыўная пахвала таксама можа ісці ў мінус, калі вучань нічога не зрабіў, а яго пахвалілі, то бок гэта таксама даволі цяжкая гісторыя. Вось і усе гэтыя пратаколы, усе гэтыя заданні, іх яшчэ больш, іх можна праводзіць ці проста назіраючы за тым, хто сядзіць у класе, ці тое ж самае правадзіць з гісторыяй, калі чырвоным, жоўтым, зялёным ці іншымі колерамі вызначаны розныя дзеці ў класе. І гэта дазваляе неяк падняць асэнсаванасць, зрабіць навучанне бачным. Дзякуй за увагу. Вось мае кантакты, калі спатрэбіцца.